16 лютага на гадзінніках 21, а таму час на галоўныя навіны Беларусі і свету. З вами Вітаў Ціўчык. Запрашаю на нядзельнае выданне «Аб'ектыву». Пазбягаць канфліктаў, прызнаваць памылкі. Мінадукацыі піша этычны кодекс настаўніка. Ён нічога не зменіць, таму што абсалютна новага нічога тут няма. Захаванне сімптомаў каронавіруса – смяротнае пакаранне. Барацьба з эпідэміяй у Кітаі. Такие змены показывают, что профилактика и борьба с вирусом начинают действовать. Вершы на асфальце. Фестиваль робится по-доброму, вар'ятами для по-доброму вар'ятаў. Аншлаг на фэсце імя Міхася Стральцова. 5 сторонок правілаў і указанняў для настаўнікаў. Як і анансаваў міністр адукацыі Ігар Карпенка, у Беларусі прымуць этычны кодекс для педагогаў. Як выглядае новы рэгламент і ці дапаможа ён развязваць канфліктныя сітуацыі ў школах? Адказу шукала Алена Дубовік. Негвалтоўнае выхаванне, талерантнасць і павага правой годнасці іншага чалавека маюць скласці аснову этычных правілаў педагогаў. Выкладчыкі ды настаўнікі маюць уласнымі паводзінамі даваць прыклад сумленнасці і справядлівасці. Праект, які Мінадукацыі прапанавала да абмеркавання, утрымлівае шэраг нормаў і правілаў, якія ўжо вывучаюць студэнты педагагічных спецыяльнасцяў, які тады сэнс у асобным дакуменце. Александр Сядзяка 36 гадоў працуе настаўнікам. Ён быў дырэктарам школы і кажа, што разумее, чаму этычныя правілы і нормы заканадаўча прымаюць менавіта цяпер. Это просто такая рэакцыя на тыя падзеі, якія сталі вядомымі у Сталцах, у Мінску, у Гомелі. І трэба міністэрству нейкую рэакцыю сваю паказаць. Я пойду в тюрьму, а тебе будет. Міністр адукацыі Ігар Карпенка анансаваў прыняцце этычнага кодексу летась пасля канфлікту ў Гомлі, дзе адна настаўніца параніла дзіцяці вуха, а іншая лаялася матам. Этычныя правілы закліканыя нагадаць настаўніку, як сябе паводзіць. Сярод іх такія: пазбягаць канфліктаў, умець прызнаваць свае памылкі, не дапускаць прымянення гвалту. Ці сапраўды педагогі не ведаюць гэтых нормаў? З якімі неэтычнымі паводзінамі настаўнікаў сутыкнуліся беларусы? Мы пацікавіліся на вуліцах Менску. Слабое оскорбление, иногда физическое воздействие. Никогда не сталкивалась с неэтичным поведением преподавателей. Встречались такие преподаватели, которые действительно... студентов ни во что не ставили. У некаторых краінах, напрыклад, у Эстоніі ці ЗША, таксама дзее этычны кодекс. Ініцыятыва яго прыняцця належала педагогам. Яны ж вызначылі і змест. Хто аўтар беларускага дакументу, невядома. Беларускі кодекс паказвае, што гэта, па-першае, гэта робіць міністэрства. І нават калі яны збіраюць там нейкія заўвагі, ўсё роўна гэта робіць міністэрства. А па-другое, мы ведаем практыку і разумеем, што у лепшым выпадку гэта будзе проста адміністрацыйны дакумент. Гэта нейкія правілы наймальніка, якія выдаюцца пад відам кодекса. Некаторыя педагогі лічаць, што дзеля развязання канфліктных сітуацыяў першаснай мусіць быць праграма павышэння кваліфікацыі. Нам нужны какие-то абсолютно практические тренинги по управлению групповой динамикой в школе, по канфлікталогіі. Александр Сядзяка таксама мяркуе, што прыняцце этычнага кодексу ў форме, прапанаванай Мінадукацыі, ніякім чынам не паўплывае на паляпшэнне стасункаў педагога і вучня. Абсалютна ён нічога не зменіць, таму што абсалютна новага нічога тут няма, акрамя таго, што яшчэ дадатковая адказнасць кладзецца на настаўніка. Свае прапановы адносна этычных правілаў можна накіроўваць у Мінадукацыі да 1 сакавіка на электронны адрас. Алена Дубовік, Белсат. Традыцыйна на 1 капейку. Паліва на аўтазапраўках зноў падаражэла. Чарговае павышэнне цэнаў. Гэтым разам Белнафтахім патлумачыў зніжэннем курсу беларускага рубля. Цяпер літр 92-го бензіну каштуе 1 рубель 71 копейку. За дызель і 95-й бензін давядзецца заплаціць рубель і 81 копейку. А самы дарагі 98-й бензін выцягне з гаманца 2 рублі і 3 копейкі за літр. З пачатку года гэта 7-е павышэнне цэнаў. Пры гэтым растуць яны выключна ў нядзелі. Летась расцэнкі на беларускіх аўтазапраўках мяняліся 28 разоў. Літр паліва за гэты час у сярэднім падаражэў
падаражэў на 22 копейкі. Тым часам супраць высокіх цэнаў выступаюць абураныя кіроўцы ў Магілёве. Знакам салідарнасці яны абралі чырвоныя стужкі, якія павязваюць на антэны аўтамабіляў. Учора яны правялі другую сустрэчу, але гэтым разам арганізатары не анансавалі сходу ў медыях. У Кітаі наўмыснае хаванне каронавіруса COVID-19 або няправільнае паведамленне пра сімптомы прыраўнялі да крымінальнага злачынства. Парушальнікам пагражае нават смяротная кара. Падрабязней у замежным аглядзе. Калі чалавек спрычыніцца да новых заражэнняў каронавірусам, то яго могуць пакараць 10 гадамі пазбаўлення волі ці нават смяротным прысудам, паведамляе выданне Бэйдзін Дэйлі. Паводле апошніх звестак Нацыянальнай камісіі аховы здароўя Кітаю зафіксавана 68,5 тысяч выпадкаў хваробы, 1665 смерцяў. Але, як зазначаюць кітайскія медыкі, доля цяжкахворых каронавірусам зніжаецца. Такие змены показывают, что профилактика и борьба с вирусом начинают действовать. Распаўсюд каронавіруса каталізаваў яшчэ одну эпідэмію – выбух ксенафобіі і расізму ў дачыненні азіятаў. Шмат якія кітайцы, што жывуць за мяжою ва ўкраіне, Расіі, Францыі, ЗША, кажуць, што стаўленне да іх вельмі змянілася. Яны чуюць абразы абвінавачанні, ім забараняюць уваходзіць у некаторыя грамадскія месцы. Але ёсць і тых, хто заклікае змагацца з вірусам, а не з кітайцамі. Гэтак бельгійскі піяніст Жан-Франсуа Мальжан напісаў песню падтрымкі. Рэгуляваць у інтэрнэце шкодны кантэнт заклікаў заснавальнік сацыяльнай сеткі Facebook. Падчас выступу на Мюнхенскай канферэнцыі ў сферы бяспекі Марк Цукерберг заявіў, што частковы дзяржаўны кантроль неабходны ў выбарчым працэсе, палітычных дыскусіях, а таксама дзеля канфідэнцыйнасці да пераносу звестак. Теперь есть два подхода у профильных галинах. Один уживается до газет и медиа, іншая модель уживается адносна телекоммуникацыйных компаний, якія просто перадаюць звесткі, але вы их не притягнете до отказности, калі хтосьці скажа нешта шкоднае по телефоне. Мяркую, нам пасаваў бы нейкі сярэдні шлях. Паводле Цукерберга, 35 тысяч адмыслоўцаў Фейсбуку аналізуюць змест пастоў. Штодня працаўнікі блакуюць больш за 1 мільён фальшывых акаунтаў. Разам з тым, Марк Цукерберг прызнаў, што ў 2016 годзе падчас прэзідэнцкіх выбараў ЗША Фейсбук занадта марудна адрэагаваў на прапагандысцкую кампанію, зладжаную ў інтарэсах Масквы. Аднак сёлета соцсетка улічыць мінулы досвед і не дапусціць падобнага ўмяшання ў выбары прэзідэнта ЗША. Вольга Старасціна, Адэля Вольская, Белсат. Добра тое, што не схавана. Дарогі ў Магілёве ўпарадкаваныя, але варта павярнуць за рог і зазірнуць у двары, каб пабачыць ямы і бязладдзе. Жыхары вуліцаў Крынічнай і Пралетарскай шмат гадоў просяць улады заняцца добраўпарадкаваннем, але ў адказ чуюць толькі абяцанкі. Падрабязней пра нявырашаныя мясцовыя праблемы мае калегі. Дорогу, когда первый раз положили асфальт, а после этого асфальта не было никогда. Вот, понимаете? И писала, и требовала. Ужо каля 30 гадоў мінула з таго часу, як людзі засяліліся ў дамы на вуліцах Крынічнай і Пралетарскай. На жаль, дарога засталася з тых жа часоў. Жыхары распавядаюць, што іхную дваравую тэрыторыю ўжо даўно ніхто не даглядае. Вот, пожалуйста, штырь, вот торчит штырь. Вот здесь скачут, вот, наши дети, понимаете, вот. Элементарно. Нам рассказывали о том, какой у нас будет хороший район. Да, сделали, не спорю. Первомайская великолепная. Дороги, дорожки для велосипедистов, для слепых, чуть ли не для глухих. Болото наше привели в порядок, согласна, все это хорошо. Поставили там тренажеры, великолепное место для отдыха сделали. А мы что? Мы богом забытое место. Жыхары неаднаразова звярталіся да ўладаў з просьбаю уладкаваць прылеглую да дамоў тэрыторыю. У адным з адказаў гарвыканкам паабяцаў зрабіць дарогу ў 3-м квартале 19 года, але ремонту устяж нема. Нету никакой подвышки, то, что они поменяли, 3 плитки или 10 плиток положили. Но это же не вопрос, потому что если посмотреть на эти плитки, даже вот под снегом, все можно споткнуться в любое время и поломать все, что угодно. Вот я здесь шла, и вот в этом месте, вот на этих ломаных плитах, у меня
ноги больные, я упала. Это хорошо, что я ничего не сломала. Это счастье. И везде, и это везде, вот там, вон до туда, вон дыры, дыры, дыры. И вот так с этой коляской, с ребенком вот так вот едешь. Тут невозможно проехать. У меня выломанное заднее колесо в новой коляске. Грошы на спрыяльнае асяроддзе ў дзяржавы ёсць, кажа праваабаронца. Пра гэта можна меркаваць паводле рахункаў за жыллёва-камунальныя паслугі. Но куда уходят эти деньги? Они уходят на центральный счет горисполкома и используются не по назначению. То есть это не целевое использование жилья. Те жители домов, которые, объединившись, требуют вернуть эти деньги, те побеждают. Нягледзячы на ўсялякія намаганні, за 2 дні мы не здолелі звязацца з начальнікам ЖЭО нумар 20. Ці плануюць рабіць рамонт прылеглай тэрыторыі, невядома. Пакуль жа жыхарам трэба быць максімальна пільнымі, бо пры выхадзе з пад'езду кожны неасцярожны крок можа прывесці ў шпіталь. Дар'я Чульцова, Михаил Аршынскі, Белсат. Паэзія, хоць і лічыцца элітарным жанрам, здольная збіраць поўныя залы. Пра гэта сведчыць фестываль «Вершы на асфальце», які ўжо 9-й год яднае аматараў паэзіі ў дзень народзінаў беларускага класіка Міхася Стральцова. Асобы і кнігі сёлетняга фэсту ў матэрыяле Аляксандры Дорскай. У кавярні «Грай» не пробиться, як на рок-концерте. Зорки на сцене – поэты. Белорусские и замежные, лиричные и скандальные авторы разных поколений и разных традиций. Тягом 3 дён читали верши на 3 столичных пляцоўках. Аншлаги – звыклая рэч для фестивалю. Фестиваль робится по-доброму вар'ятамі для по-доброму вар'ятаў. Гэта хваля, якую немагчыма растлумачыць сваімі словамі. У нас ёсць добрый анёл фестываля, и зовут его Михай Стральцов. Думаю, что гэты фестываль спрычыніўся до того, что спадар Михай зрабіўся, памяць его творчасць, спадчына, даруйце пафас, зрабілася больш культавай, так, як ён гэтага заслугоўвае. У межах фесту новые поэтычные книги презентовали у музея Максима Богдановича. Сборник «Я и другие люди» Сабины Брыло – гэта ироничные жыццёвыя развагі, якія аўтарка публікуе ў Фейсбуку, дзе я акурат і знайшоў выдавец Роман Цымбераў. А нараджаюцца вершы часам з выпадковых назіранняў. Калі у люстра глядзець на чалавека ахоўніка, у якога на спіне напісана «Охрана», ты ўбачыш, што там будзе напісана «Анархо». І я напісала менавіта верш, вось дзе была гэтая сітуацыя. Ну а больш вершы, конечно, нараджаюцца з нейкіх перажыванняў, калі ты папросту больш не можаш церпець. Складаныя стасункі з бацькамі і каханне жанчыны да жанчыны выліліся ў зборнік «Гома» Крысціны Бандурынай, які называюць самым смелым паэтычным дэбютам мінулага года. Пра каханне ўвогуле варта гаварыць пра тое, што яно бывае розным, і калі людзі гавораць пра каханне, гэта не прапаганда, гэта пра пачуцці, не пра тое, хто з кім спіць у ложку. Фестываль яднае паэтаў незалежна ад таго, пішуць яны па-беларуску або па-расейску. Як прыклад разнастайнасці гучаць і вершы на старажытнай ліўскай мове, якую ведаюць толькі 20 чалавек у свеце. Госць з Латвіі выдаў зборнік на мове свайго малога народу. Среди 20 носителей языка у нас 3 поэта, то есть это огромная пропорция. Для меня писать на ливском языке является не настолько описанием на публику, на читателя, насколько это важно для меня самого. С одной стороны, также для того, чтобы продолжать лівскую літаратурную традыцыю. Паэтычныя батлы і ціхія музейныя чытанні, уручэнні прэміяў і кніжны кірмаш. Фестываль паэзіі – гэта маленькае жыццё для ўсіх, хто цэніць прыгажосць словаў. Мы будем трымацца да апошняга выжыўшага пачуцця, пакуль цябе і мяне не выплюхне на бераг усяго перажытага. Аляксандра Дорская, Белсат. Гэта былі ўсе навіны нядзелі. Наперадзе вас чакае прагноз надвор'я. Заўтра ў Беларусі варта асцерагацца парывістага ветру. Месцамі ён будзе дасягаць 20 метраў на секунду. Я ж, спадарства, з вамі развітваюся і зычу ўдалага працоўнага